сердца наполни. Я прошу, каб у ім ты жил, я в царстве Христовым припомни, каб ніколі больш я не грашил. Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожний день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожний день. Боже, сердце любов'ю наповни, я прошу, каб у ім ти жив, об ахвяры Христовой припомни, каб завсёды ближніх я любив. Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожний день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожний день. Боже, радостью сердца наполни, я прошу, каб у ім ти жив, і Христа воскресенье припомни, каб Тебе я заўсёды хвалил. Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожний день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожний день. Боже, верой мне сердце наполни, я прошу, каб у ім ти жив, і хрещенням Єзуса припомни, каб Тобі завсёды я служив. Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожний день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожний день. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Узрадуємося у Пану во урочистості апостолів Петра і Павла, які власною крив'ю окропили паростки костьола, і вони пили з келиха Пана і стали сябрами Бога. Этими словами розпочинаємо сьогоднішню святую мшу во урочистость святих апостолів Петра і Павла. Костьол, заснований на фундаменті 12 апостолів, завсёды асаблівую пашану меў да двух з іх – Петра, якому Пан доручив найвищейшу пастирську ладу, і Павла, який обвящав Євангеліє язичникам. Тому сьогодні ми щиро дякуємо Пану Богу за те, що дозволив нам бути дітьми свого костьола, який Він збудував на фундаменті апостолів. Сьогодні особливим чином молимося за Петра наших часов, за Папу Льва XIV, за весь повсюдний костьол. Але так само наші особисті інтенції приносимо до алтаря Пана, просячи об заступництві святих апостолів. Я готую святую мшу ахвяру інтенції померлих, просячи об радості вічного життя для святої пам'яті Єлени Буткевич, Вадима Шукіловича, Діани Федорової, 17-ту годовину після її смерті. Просячи, каб добрый Бог принял их у свое небесное володарство. Теперь перепросим Бога за наши грехи, каб мы могли годно скласти эту найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина.
Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже блажейший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвали Бога. Амен. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты одарил нас великою и святой радостью во урочистость апостолов Петра и Павла. Да поможи Твоему костелу верно заховать науку святых мужов, от яких Он отримав дар віри, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Діл апостолів. У ті дні Петр і Ян ішли у святиню на молитву о 9-й годині. І був там чоловік, кульгавий од народження, якого носили і садили щодня каля брами святині, що звалася Прихожей, каб ён просив милостиню у тих, хто уваходив у святиню. Ён убачив Петра і Яна, які збиралися увойти у святиню, і попросив їх милостиню. Петр з Яном зірнули на його і сказали: «Погляди на нас». І он поглядів на їх, сподіваючися що-небудь отримати. Петр сказав: «Сребра і золота не маю, але що маю, то й даю тобі. У ім'я Єсуса Христа з Назарету устань і ходи». І узяв його за праву руку, і підняв його. І одразу умацувалися ноги його і ступні. Ускочив, устав і почав ходити, і увійшов з ними у святиню, ходячи, підскокуючи і славячи Бога. Усі люди бачили, як він ходив, і славили Бога, і познали його, що це був той самий, який сидів коля пригожої брами святині, деля милостині, і наповнилися жахом і здивленням від того, що сталося з ним. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Ад усіх погрозаў Пан вызваліў мяне. Ад усіх погрозаў Пан вызваліў мяне. Благословлять буду Пана во все часы, хвала Яго заўсёды на маіх вуснах. Панам будзе ганарыцца душа моя, няхай чуюць гэта пакорны і няхай весяляцца. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Узвялічвай Пана са мной, будзем узвышаць імя Яго разам. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Гляньце на Яго і прасвятліцеся,
і твари ваші не спознають сораму. Вось няшчасны паклікаў, і пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх ягоных бедаў, ад усіх пагрозаў. Пан вызваліў мяне. Анёл пана аберагае тых, хто яго баіцца, і вызваляе іх. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць пан, шчаслівы чалавек, які на яго спадзяецца. Ад усіх пагрозаў пан вызваліў мяне. Читание послания святого апостола Павла до Галатов. Браты, открываю вам, что Евангелие, якое обвящал, не от человека, бо и я принял его, и был навучений не от человека, а дякуючи объявлению Иисуса Христа. Вы чули про моє ранейшее життя у Ідімі, як жорстко я переслідував костел Божий і нищив його, як переважав у іудаїзмі многих одногодків з моєго народу, будучи занадто затятим прихильником традицій моїх продків. Коли ж Бог, вибравши мене от улоня маті моєї і покликавши ласкою своєю, пожадав об'явити проз мене своєго сина, как я проповедовал его язычникам, я не почув одразу ж раиться с телом и кровью, и не пойшов з Єрусалим до апостолов, які були моїми попередниками, а пойшов у Арабію і знов вернувся у Дамаск. Після простри годи я пішов у Єрусалим навідать Кефаса і пробив у його 15 днів. Інших з апостолів я не бачив нікого, окромя Якуха, братом пана, у тим, що я пишу вам, Бог мені свідка, нема мани. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Ти скала, і на гэтай скале я побудую мой костёл, і брамы пекельныя не перамогуць яго. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Хвала Тебе, Пане. У тыя дні прыйшоў Езус у межы Цезарэі Філіпавай і пытаўся ў вучняў сваіх, кажучы: «Кім людзі лічаць Сына Чалавечага?» Яны ж сказалі: «Адны Янам Хрысціцелем, другія ж Іллёю, а іншыя Єраміяй ці адным з прарокаў». А ён кажа ім: «А вы кім лічыце мяне?» Сымон Пётр адказаў: «Ты Христус, Сын Бога Жывога». Тады Езус сказаў яму адказ: «Шчаслівы ты, Сымоне, сын Йонавы, бо не цела і кроў адкрылі табе гэта, але Айцец мой, які ў нябёсах. І я кажу табе, што ты, Пётр, скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пякельныя не перамогуць яго. І дам табе ключы валадарства нябеснага, і што звяжаш на зямлі, тое будзе звязана ў небе, а што развяжаш на зямлі, тое будзе развязана ў небе». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Милане в Христе Пану, дорогие браты и сестры, значаем сегодня урочистость святых апостолов Петра и Павла. Сьогоднішня урочистость керує наші думки у
сталіцу хрысціянства, у Рым. Менавіта там аддалі сваё жыццё за Хрыста, і там пахаваныя гэтыя два апосталы, якія сталі фундаментам касцёла. Святы Пётр, які быў прыбіты да крыжа, і святы Павел, якому адсеклі галаву. Две розныя асобы. Аднак у традыцыі касцёла менавіта свята, урачыстасць адзначаецца іх разам у адзін дзень. Бо святыя апосталы Пётр і Павел менавіта сталі тым фундаментам, на якім быў збудаваны касцёл. Яны сталі ў яго пачатку. Святы Пётр, які першы з апосталаў вызнаў веру ў Езуса Хрыста. Мы чулі хвіліну таму фрагмент Евангелія, які пра гэта гаворыць. Падобны фрагмент мы чулі тыдзень таму, у мінулую нядзелю, але тады гэта быў фрагмент Евангелія паводле Лукі. А сёння мы чуем фрагмент Евангелія паводле Мацвея, і менавіта ў ім, пасля таго, як святы Пётр вызнае веру ў Езуса Хрыста і кажа, што ты Христус, Сын Бога Жывога. Езус кажа яму ў адказ: «Шчаслівы ты, Сымоне, сын Яна, бо не цела і кроў адкрылі табе, але Отец мой, які ў нябёсах. І я кажу табе, што ты Пётр, скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой». Менавіта святога Пятра Езус выбраў як той падмурак, на якім збудаваў касцёл, гэтую супольнасць веруючых вучняў сваіх. Браты і сёстры, жыццё святога Пятра, у жыцці святога Пятра былі розныя моманты. Добра ведаем з Евангелія, што быў момант, калі ён чуў ад Езуса не вельмі прыемныя словы, даволі жорсткія, калі Езус наўпрост кажа яму, звяртаючыся: «Адыдзі ад мяне, сатана». Альбо момант, калі святы Пётр здрадзіў Езуса Хрыста, калі тройчы адрокся ад Хрыста на працягу аднаго вечара. Аднак гэта не перашкодзіла святому Пятру стаць гэтым падмуркам, стаць гэтай скалой, на якой Езус Христус збудаваў свой касцёл. Чаму? Таму што святы Пётр верыў Езусу Христу, давяраў Пану Богу ўсё сваё жыццё, верыў, што яго жыццё ў Божых руках. І калі ён зрабіў памылку, то замест таго, каб упасць у роспач, ён звяртаўся да Хрыста і прасіў прабачэння. Ён звяртаўся да Божай міласэрнасці. Ён вызнаваў сваю веру, ён вызнаваў сваю любоў. Менавіта пасля ўваскрасення ўжо Езуса Хрыста, калі Езус прыйшоў да Галілейскага возера і тройчы пытаў святога Пятра: «Ці ты любіш мяне?» Ён тройчы вызнаў сваю любоў: «Так, я люблю цябе». І тады зноў атрымаў гэтую новую місію: «Пасі авечкі мае», кажа яму Езус Христус. Нават у цяжкія хвіліны святы Пётр заўсёды не губляў давер да Пана Бога. Калі падчас пераследу святы Пётр быў пасажаны ў вязніцу, калі чакаў ужо сваёй смерці, бо пасля святу на наступны дзень Ірад хацеў выдаць яго людзям, выдаць яго на смерць, святы Пётр таксама не ўпадаў у адчай. Але што таксама вельмі важна, што ў гэты момант ён не быў адзін, бо яго падтрымлівала сваёй малітвай уся супольнасць веруючых Іерусалімскага касцёла. Усе яны маліліся і прасілі Бога аб дапамозе, і цуд здарыўся. Бог пасылае анёла, які выводзіць цудоўным чынам святога Пятра з вязніцы. Браты і сёстры, прыклад жыцця святога Паўла таксама гаворыць аб гэтым даверы да Пана Бога. Жыццё святога Паўла таксама не было на працягу ўсяго свайго жыцця, не быў ён святым. Сёння ў другім чытанні таксама мы чулі, як сам святы Павел гаворыць пра сябе.
гаворыць аб тым, што быў вельмі жорсткім чалавекам, што ён пераследаваў хрысціянаў, сажаў іх у вязніцы, і, напэўна, многія з іх былі забітыя, дзякуючы святому Паўлу, таму, што ён менавіта іх схапіў. Аднак усё змянілася, калі ён сустрэў Хрыста. Гэтая сустрэча перамяніла яго сэрца. І ён зразумеў, што да гэтага часу памыляўся. І зноў жа ён даверыўся Пану Богу і ягонай міласэрнасці. І з таго, хто пераследаваў хрысціянаў, стаў апосталам народаў. Пачаў прапаведаваць Евангелие язычнікам, занёс імя Езуса Хрыста і яго Евангелие па ўсяму свету. І да канца таксама заставаўся верны Хрысту, да канца давяраў яму. І калі, будучы ўжо ў вязніцы ў Рыме перад сваёй смерцю, пісаў апошняе сваё пасланне, пасланне да Тимафея, у якім наўпрост гаворыць, што ўжо надыходзіць час, калі мая кроў будзе праліта як ахвяра, надыходзіць час майго адыходу. Ён быў свядомы таго, што яго чакае, але зноў жа ягонае гэтае пасланне, якое, можна сказаць, з'яўляецца такім тэстаментам яго апошнім, там няма слова чаю, няма боязі, але гэта словы радасці з таго, што ён ідзе насустрач свайму Пану. Браты і сёстры, сённяшняя ўрачыстасць святых апосталаў Пятра і Паўла таксама заахвочвае нас да таго, каб мы таксама даверыліся Езусу Хрысту, каб мы склалі наше жыццё ў яго рукі, каб мы таксама, як і святыя апосталы Пётр і Павел, не баяліся да яго звярнуцца. Нават калі штосьці ў нас у жыцці атрымалася не так, як мы хацелі, нават калі мы зышлі з праведнага шляху, калі мы паддаліся слабасці і зграшылі, вярнуцца да Хрыста, папрасіць у яго прабачэння. І Христус у сваёй міласэрнасці прыме нас да сябе, прыме прытуліць да свайго сэрца. Браты і сёстры, сённяшняя ўрачыстасць таксама паказвае і гаворыць нам аб тым, што Касцёл, частка якога мы ўсе з'яўляемся, ён вельмі розны. Кожны можа сваім чынам славіць Бога, аднак усе мы застаемся дзецьмі Божымі, усе мы застаемся вучнямі Езуса Хрыста. Таксама і паста. Гэта кроў, якая зрашыць багаты плён, навяртанне, багаты плён новых вернікаў. Дарагія браты і сёстры, сённяшняя ўрачыстасць запрашае нас да таго, каб мы таксама адчулі сваю адказнасць за Касцёл. Не толькі за Касцёл, як нашу невялікую парафіяльную супольнасць, але за паўсюдны Касцёл. Каб мы усвядомілі сабе, што і сёння у многіх частках свету хрысціяне пераследуюцца, праліваюць сваю кроў за сваю веру. І, вядома, не шмат мы можам чым ім дапамагчы, але што мы можам зрабіць, гэта падтрымаць іх сваёй малітвай духоўна, уключыцца ў гэтую малітву Касцёла. Каб мы, калі молімся і звяртаемся да Пана Бога, думалі не толькі пра сябе, пра свае штодзённыя справы такія, пра сваіх блізкіх, родных, але каб мы думалі таксама пра справы ўсяго Касцёла. Каб мы звярталіся і таксама маліліся ў тых інтэнцыях, аб якіх просіць Пётр сённяшні нашых часоў, папа Леў XIV, вельмі часта звяртаецца з рознымі просьбамі аб малітве, бо вельмі шмат розных праблемаў існуе ў свеце. Але ці мы ў гэта ўключаемся, ці мы чуем сваю адказнасць за гэта? Каб мы чулі таксама сваю адказнасць сваім штодзённым жыццём, у сваім штодзённым жыцці, бо кожны наш грэх, кожная наша слабасць, гэта не толькі наша ўнутраная праблема нашай душы, але кожны наш грэх – гэта рана на целе ўсяго Касцёла. Каб мы стараліся не прыносіць шкоду сваімі злымі ўчынкамі Касцёлу, але каб мы, наадварот, па прыкладу святого Паўла, стараліся іншых прывесці да Хрыста, сваім прыкладам, сваім добрым словам і добрым жыццём сведчылі аб Хрысце. Каб мы былі свядомымі таго, што мы таксама з'яўляемся апосталамі, вучнямі Хрыста,
і пакліканыя сведчыць аб ім у свеце, якім жывем, сярод тых людзей, якіх сустракаем. І сведчыць перш за ўсё сваім жыццём, жыццём адданым Христу, жыццём згодным з Євангеліем. Браты і сёстры, сёння, аддаючы пашану святым апосталам Пятру і Паўлу, варта прасіць таксама, каб яны выпрошвалі нам патрэбныя сілы і адвагу, каб мы па іх прыкладу таксама былі вернымі і заставаліся заўсёды вернымі вучнямі нашага Збаўцы Езуса Хрыста, каб мы былі добрымі хрысціянамі, каб мы былі добрымі сведкамі Євангелія, каб мы іншых таксама маглі прывесці да Бога. Амен. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. І дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. З радасцю, святкуючы ўрачыстасць святых апосталаў Пятра і Паўла, узнясём да Бога нашу просьбу ў інтэнцыях Касцёла і свету. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб ніякія зямныя выгоды не змаглі іх адвесці ад веры, Цябе просім. Молімся за святога Айца Льва XIV, каб ён непахісна бараніў веру і запальваў у людскіх сэрцах любоў да Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў і святароў, каб яны з адданасцю апосталаў абвяшчалі свету Христовае збаўленне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за місіянераў, каб заступніцтва святых апосталаў мацовала іх у прапаведванні Божага Слова. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за наших близких памерлых, за святой памяти Елену Буткевич, Вадима Шукиловича, Диану Федорову, 17-ю годовину пасля их смерти. Каб милосердный Бог принял их у свое небесное валадарство, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех, кто отзначает сегодня свои именины, особливо за наших ксенза Павла. Каб Бог одарил их своим благословением, а святые опекуны выпрошивали потребные ласки, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут присутных, каб мы своим життем подтверждали веру, якую вызнаем вустнами, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, прими наши молитвы ученика про заступництво святых Петра и Павла, Твой косел взрастал правдивой веры, праз Христа, Пана нашего. Amen. Боже наш Ойче, просим, прими гэты хлеб и вино, наши дары, плен працы рук людских и плоды земли. Боже наш Ойче, просим, прими. Боже наш Ойче, просим,
Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру приня Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго. а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Просим Тебе, Пане, нехай заступництво святых апостолов сопровождая наши дары, які мы Тебе приносим, и да поможе нам побожно удельничать у этой ахвяры праз Христа Пана нашего. Амен. Пан с вами. І з Духом Твоїм У гору серце. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годна гэта і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавена, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты дазваляеш нам з радасцю аддаваць пашану святым апостолам Петру і Павлу. Петр першы визнав віру в Христа, і синов Ізраїля, які навярнулися, заснавав перший костьол. Павел отримав ласку ясного розуміння, правдав віри, і став наставником поганських народів. Яны, хоть и разным чином, собрали в одну семью вызнавцев Христа, излученные в небесной хвале, разом приймають пашану на землі. Тому за анgelами и за всеми святыми мы прославляем Тебе, разом с ими вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крынь всялякай святасці, таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynom po wieczery wziął kielich, znał Tobie padzaku składajuczy, padał swoim włóczniom każuczy: «Bierycie i picie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jaka jest za was i za mnogich będzie pralita, dziele odpuszczenie grzechów. To czynicie na moją pamięć». Это великая таемница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися в хвале. Wspominając śmierć z mертwych powstanie Twojego Syna, achwieruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję Ci, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie.
Покорно молим Тебе, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете. Досконали его любови разом с Папом нашим Львом, Біскупом нашим Владимиром и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які апостолів надійного воскрешення, про Елену, Вадима, Діяну і про всіх, хто Твоєї ласки лишив з гэтага свету. И дозволь им убачить светло обличия Твоего. Просим Тебя, безмилуйся над всеми нами, как мы заслужили уделу житті вечным, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Обранником, со святыми апостолами, со святыми Петром и Павлом и всеми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими мы хвалили их, прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и в Христе, Табі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки и вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважая на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, який живешь и владаришь на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, а дари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные, покликаные на вечеру ягоною. Пані, я не варты, каб Ты увайшов до мяне, але скажи толькі слово, и будь оздоровлена душа моя. О, душа Христова, святи мяне, тело Христова заховай мяне, кровь Христова напои мяне, о, вода
пачуй мяне, у сваіх ранах укрый мяне, не дазволь мне Цябе пакінуць. Ад ворага злога барані мяне, у гадзіну смерці пакліч мяне, і дазволь да Цябе прыйсці, каб са святымі хваліць Цябе. На векі вечныя, амен, на векі вечныя, амен. Не умею я дякаваць, Божа, нязначна зусім маё слова. Ты прымі маё маўчанне, дазволь мне жыццём сваім дзякаваць. Не умею я дякаваць, Божа, нязначна зусім маё слова. Ты прымі маё маўчанне, дазволь мне жыццём сваім дзякаваць. Молимся. Добрый Боже, умацаваны найсвятейшим сакраментом, покорно Тебе просим. Учини, каб мы, як першыя хрысціяне, заўсёды удзельнічалі ў ламанні хлеба і, захоўваючы вернасць навуцы апосталаў, былі адным сэрцам і адной душою праз Хрыста Пана нашага. Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. Сёння адзначаем урачыстасць святых апосталаў Пятра і Паўла. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у чацвер свята святога Тамаша апостала. Сам на гэтым тыдні першы чацвер месяца, раніцай наведаем хворых, адрасы якіх можна запісаць у канцылярыі. Увечары адбудзецца святая імша па кліканнях да святарства і манаскага жыцця. Таксама, як заўсёды ў чацвер, святая гадзіна з 23:00 да поўначы. На гэтым тыдні першая пятніца месяца, спавядаем за паўгадзіны да святой імшы. Наступная субота, першая субота месяца, запрашаем членаў жывога ружанца на штомесячную малітоўную сустрэчу пасля святой імшы ў 9 гадзін. Наступная нядзеля, першая нядзеля месяца, адарацыйная, пасля святой імшы ў 8 гадзін, магчымасць адарацыі на свяцейшага сакраменту, пасля святой імшы ў 10 гадзін эўхарыстычная працэсія. Наступную нядзелю будзе святая імша ў капліцы ў Гародніках у 14 гадзін. У пятніцу і суботу адбудуцца ўрачыстасці на свяцейшай Панны Марыі, каралевы Беларусі ў Буцлаве. У парафіяльным кіоску можна набыць новы нумар газеты «Слова жыцця». Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. У панядзелак увечары, апошні дзень месяца, святая імша за ахвярадаўцаў гэтага месяца. Сённяшнія ахвяры прызначаны на патрэбы апостальскай сталіцы. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца Сергей Падгайскі з Баранцаў і Ангеліна Рагінская з Ашмян, вуліца Заходняя, а таксама Вадзім Траймак з Ашмян, вуліца Снядыцка і Мілана Зубель з Жупран, вуліца Міра. Той, хто ведае пра якія-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовым душпастарам.
На минулом тыдні дошли ў вечнасць нашыя парафіяне. Владзімір Гарлукович, 58 гадоў, Ян Чакалоўскі, 58 гадоў, і Людміла Авсюкевич, 74 гады. Вечны адпачынак дай ім, Пане, святло вечнае, няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечное нехай им светит, нехай отпочивают в супокое вечном. вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечное нехай им светит, нехай отпочивают в супокое вечном. Наверно, розпочати тиждень, що нашу парафію Маці Божої Ясногорської помолимося за святаров, зв'язаних з нашою парафією, походженням або послугою, за всіх іменинників, особливо за нашого ксенза Павла, так само за Владислава і Ладу Гарлукович, які вчора в нашому костьолі заключили сакраментальний суженський союз. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погарджай моленням нашим, и от усялякой злой пригоды, выбавляй нас заусёды, Панна хвалебна и благословленная, у Пани наша, пякунка наша, Заступница наша, Сыном Своим споеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногорская, молися за нас, Мария Пани Ясногорская, молися за нас, Мария Пани Ясногорская. молися за нас. Дзякуй всім за дар супольнай малітвы падчас гэтай святой мшы. Для ўсіх імяніннікаў жадаем Божага благословення на кожны дзень, усіх патрэбных ласкаў і заступніцтва святых апекуноў Пятра і Паўла. На гэты тыдзень, які распачынаем, прымем Божае благословенне. Пан з вамі! И с Духом Твоим. Няхай благословіць вас Бог усемагутны, які пабудаваў касцёл на веры святога Пятра і праз яго ўмацоўваў вашую веру. Амен. Милосердный Бог, дзякуючы навуцы святого Павла, прывёў паганскія народы да святла веры. Няхай прыклад апостола вас натхняе, каб вы былі адданымі сведкамі Евангелия. Святые апостолы Петр и Павел праз мученіцтва атрымалі венок вечнай славы. Няхай улада святого Петра і слова святого Павла дапамогуць нам прыйсці да небеснай чыны. Амен. Благословение всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сидя на вас и застанется назавсёды. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Боже, злитуйся над нами, благослов пошли нам ласку, хай убачать наши очи в облик Твою повним бляску. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. Ангел Панський звестував
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.